Добрый дзень усім добрым людзям. Сёння раніцай я прачнуўся, выйшаў паглядзець прыгажосць, што робіцца на двары, але заўважыў, як наш дзёран нехта вось нашпігаваў адтулінамі. Прычым гэтых адтулін тут на квадратным метры па штук дзесятак. І яны, ёсць дробныя, ёсць большых па памеру. Розныя, у розных накірунках. І так шмат. Аднаго боку добра, гэта вентыляцыя газону, там тое-сёе, а з іншага боку невядома хто. На машыны норы не падобны, каб яны рыліся. Хутчэй за ўсё, мне здаецца, што гэта жабы нейкія альбо лягушкі, тым больш, што яны пакінулі адметныя пасля сябе такія выкіды. Гэта ж не іншапланецяне. Гэта нейкія земнаводныя. І калі столькі жаб, гэта добра, таму што яны будуць паядаць всякіх казурак шкодных, все, што патрэбна ім. Яны вельмі карысныя жабы. Іх трэба берагчы, а как мы прыдзіравілі, хутка зарасце гэта ўсё. Усім усяго найлепшага.